У мастацкай галерэі «Універсітэт культуры» адкрылася выстава «Люпена». Фотоэкспазіцыю «Мара пра Беларусь» адкрываюць здымкі снежнай беларускай прыроды. Бо калі магістрант з Кітайскай Народнай Рэспублікі прыехаў у нашу краіну, то ў першую чаргу яна здзівіла яго снегам. У Беларусі на мяне глыбокае ўражанне зрабіла прырода. І калі я толькі прыехаў на вучобу, то была восень і набліжалася зіма. Таму ўсё было белым. Калі свеціць сонца, Мінск становіцца жоўтым, і снег вельмі прыгожа зіхаціць на сонцы. Падчас урачыстага адкрыцця наведвальнікі выставы, выкладчыкі і навучэнцы розных ступеняў Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў абменьваліся ўражаннямі пад мелодыі і песні ў выкананні студэнтаў з Кітайскай Народнай Рэспублікі. Першае, што яны кажуць заўжды, што ў нас вельмі прыгожая прырода, што ў нас заўжды вельмі добрае надвор'е. Мы тут наракаем у прыватнасці сёння, што вельмі холадна і так далей, а для кітайцаў гэта для нас дзіўна. Для іх у Беларусі заўжды добрае надвор'е, бо чыстае паветра, чыстае неба, і гэта вельмі прыемна. Люпен у свае 30 год з'яўляецца лаўрэатам некалькіх міжнародных кінафестываляў у Мілане, Ванкуверы і розных гарадах Кітая за свае караткаметражныя стужкі. Як і ў фотаработах ён закладае глыбокі падтэкст у свае творы, як, напрыклад, значнасць мірнага жыцця ў здымках, зробленых падчас наведвання комплексу «Лінія Сталіна». Мне падабаецца праз фотаздымак паказваць свой унутраны стан, паказваць жыццё такім, якое яно ёсць насамрэч. Аднак па спецыяльнасці я рэжысёр, мая прафесія гэта кіно. І калі мы кажам пра кіно, то яго значна складаней здымаць, чым фатаграфію. Я паважаю мір і згоду, я ведаю, што беларусы гэта народ, які перамог у другой сусветнай вайне. І Беларусь таксама прытрымліваецца прынцыпаў мірнага вырашэння і урэгулявання спрэчак. Архітэктурныя пабудовы, якія з'яўляюцца сімваламі Беларусі, прырода нашай краіны, адлюстраваныя ў фотаздымках Люпена быццам птушкі ў небе, апісваюць без слоў прыгажосць нашага краю. Вось такая яна, Беларусь вачыма кітайца.